Гаспар, а ты мои любимые зернятки взял? Узяв, Буслик, не хвалюйся. А цукерочки? Ёсть твои цукерочки. Только не 10 пакунков, як ты хотел, а один и невеликий. Чому? Солодкого много нельга. Ну добре, хоч кольки. Добрый вечер, сябры. Привітання, дівчинки і хлопчики. Салют усім! А ми у поход збираємося. І не звичайний, а водний на лодці. Нашу ж країну називають Блакитновокий Пригажуні, бо у нас шмат рек і озер. Правильно, Буслик. И мы собираемся обойти самые пригожие водоемы Беларуси. У нас уже і маршрут прокладений. О, а давайте його ще раз проглядимо. І нашим глядачам, напевно, цікаво довідатися, де ми будемо. Правда, сябри? О, чулі? Ха-ха, цікаво. А что? Добрая думка, не пошкодить. Вось, глядите. Так, Спочатку мы поплывем по самой звилистой речці Вілі. А потім поплывем і вийдем у Вілейське водосховище, озеро, якое зроблено людьми. Ух ти, яке велике і пригоже. Так, але не самое великое, скажу я вам. Правда? А якое самое великое? Гэта озеро Нараш. И оно такое, что коли стоишь на одном крае, другого и не видать. ого, так гэта ж як мора. Так, яго часом и называют Белорусское море. Толькі вода ў ім не соленая. Правильно, Топочка. А побач з Нарочу ёсць 13 азёраў, и называются яны блакітныя. І ўсе такія ж вялікія. Не, Буслик, яны меншыя за Нарыч, але таксама вельмі прыгожыя, а некаторыя з іх вельмі глыбокія, у глыбіню амаль 40 метров. О, гэта ж болей за 10-павярховы дом, калі яго перавярнуць. Так и ёсць. Ого, трэба там быць асцярожней. Вядома, без мяне не плаваць. Не будем. А Домовились. куды далей паплывем пасля блакітных азёраў? А далей нас чакаюць непаўторныя азёры, якія нібы каралі цягнуцца ўздоўж рэк Гродзеншчыны і называюць іх сарачанскімі. А колькі там азёр? Напэўна, меней, чым блакітных. А вось і не ўгадаў, іх болей 16. О, Але гэта яшчэ не рэкорд, пра яго крыху пазней. А на сарачанскіх азёрах мы абавязкова недзе высадзімся на беразе і крыху пагуляем. Ой, там такія неверагодныя лясы, крутыя каньёны і шмат крынічак, якія уцякаюць у азёры. Здорово! Значыць, у нас там будзе прывал. А як жа, адпачываць жа трэба, а можа і давядзецца заначаваць. у палацы, і з вогнішча. Вядома. Здорово! Мы ж сапраўдныя турысты. Які ж паход без вогнішча і палаткі? Ага. А вось мы пераначуем на Сарачанскіх азёрах. А куды далей паплывем? Да рэкорду, пра які я гаварыў. Ой. На поўнач Беларусі, да Браслаўскіх азёраў. А іх яшчэ болей? Так, яшчэ болей. І паспрабуйце угадаць колькі. Ну, 20. Ня, 30, болей бяры. 35. Болей. Няўжо 40? О, Топочка, зноў не угадалі. Іх ажно 50. Ого! Ось вам і ого. Мы ж за дзень не паспеем наведаць іх усе. А хто ж нас прыспешвае? Будзем плысці і аглядаць краявіды. А калі стонемся, новы прывал наладзім. Класна! Сістэма Браслаўскіх азёраў самая вялікая ў нашай краіне. Вадаёмы адрозніваюцца не толькі па велічыні і глыбіні, але і па колеры вады. Ну вот так? Цікава на гэта паглядзець. О, І пры гэтым усе яны перацякаюць адно ў другое. І навокал у лясах жывуць ласі, дзікі, ваўкі, рысі, касулі і нават мядзведзі. О, мядзведзі! Мае сваякі! Так! Трэба будзе пазнаёміцца з імі. О, а вось гэтага рабіць дакладна не трэба. о, Чаму? Таму што яны дзікія і ў адрозненне ад цябе, Топачка, зусім не любяць гасцей. Шкада. Ну добра. А з касулямі можна пазнаёміцца? Можна, але асцярожна. Яны таксама дзікія і вельмі пужлівыя, і некаторыя з іх з рагамі. А мае сваякі, буслы, на Браслаўскіх азёрах жывуць? Ну, вядома, буслы па ўсёй Беларусі жывуць. Гэта ж сімвал нашай краіны. Так я гэта ведаю. Чуў, Топа? Чуў. А? Такі не вельмі задавайся.
І чому гэта не мядзведзі? Мы ж такія абаяльныя. Ой. Ніхто і не спрачається. Так. А тое, бусел сімвол, зубар сімвол, нават волошка і тая сімвол. А я не. Крыўдна. Ой, не засмучайся, Топа. Топачка. Може, коли-небудь і медведі стануть символом нашої країни? Обов'язково. Хутчэй бы. Нестор, а пасля таго, як мы наведаем усе браслаўскія азёры, куды яшчэ накіруемся? Ну, ёсць шмат цікавых азёраў, але на гэтым я прапаную наш паход спыніць. Тому що на наступний нічого не застанеться. Вядома, застанецца. Просто мы не можам так доўга адсутнічаць. У нас ёсць абавязкі перад гледачамі. Так, таму іншае падарожжа сплануем пазней. Правільна! Беларусь наша вельмі прыгожая краіна. Яе варта ведаць кожнаму. І побувати ва ўсіх кутках. Патрыёты вы мае. Ганаруся вамі. Ну а што, зараз глядзім мульцік? Ой, глядзім! Глядзім, сябры. Ой, ну што, будзем развітвацца? Нам яшчэ шмат чаго для паходу падрыхтаваць трэба. Так, і выспацца неабходна, каб быць бадзёрымі і моцнымі. Правільна. На добрай ноці, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры! І цікавых прыгод у снах. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая вглубь далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.